прыйшлі два акупанты, маскоўскі і польскі. Хто найчасцей выкарыстоўвае тэрмін акупацыя? Яго будуць выкарыстоўваць камуністы з кампартыі Заходняй Беларусі менавіта ў мэтах палітычнай барацьбы. И что гэтыя землі будуць захоплены, стануць часткай новай бальшавіцкай імперыі, гэта было відавочна. Стварэнне вялікай польскай дзяржавы з назваю Рэч Паспалітая, у склад якой меліся ўвайсці палякі, беларусы, літоўцы і украінцы. Віленскае пытанне так і заставалася балючым пытаннем у літоўска-польскіх адносінах. Это гучыць парадаксальна і непрыемна, можа, для кагосьці, але рэальна Беларусу з'ядналі немцы. Падчас нямецкай акупацыі мяжа знікла канчаткова. Пры адпаведным вядзенні перамоваў саветы былі гатовыя аддаць польскаму боку яшчэ большую частку Беларусі. БССР стваралася толькі дзеля таго, каб ніколі не было БНР, каб ніколі не было незалежнасці. Ці вы маеце прэтэнзіі да беларусаў менавіта за тое, што яны вас сустракалі чырвоную армію, сустракалі як сваіх вызваліцеляў? Не заўсёды можна дасягнуць поўнага паразумення у тэрміналогіі пры апісанні нейкай падзеі, каб гэтую падзею можна было аднолькава называць у абедзвюх краінах. Калі казаць, што палякі акупавалі, то напрушваецца лагічна, што і саветы акупавалі. Я нідзе не сустрэў акрэсленне беларускай акупацыі. Спадарства, вы глядзіце Белсат, гэта дэбаты гісторыкаў Усходняй Еўропы Інтэрмарыум. Я, Павел Мажэйка, вітаю вас. 1939 год. Падзеі верасня 1939 года з шматлікіх прэтэнзій, большых ці меншых, якія маюць беларусы да палякаў, а палякі да беларусаў. Гэта тэма, гэта праблема, здаецца, на наш погляд, здаецца, найбольш напружанай в нашых адносінах. І якраз гэта ёсць нагодай для таго, каб запрасіць у нашу студыю беларускіх і польскіх гісторыкаў. В нашай студыі сёння Александр Смаленчук, доктар гістарычных навук, сёння прафесар Інстытута славістыкі Польскай акадэміі навук з Варшавы, і таксама неўзабаве выйдзе кніга пра Рамана Скірмунта, вашага аўтарства. Адна з постацяў, важная постаць, герой незалежніцкага руху якраз пачатку 20-го стагоддзя, і таксама ахвяра 39-го года тэмы нашай сённяшняй размовы. Вітаем. І Войцех Слішынскі, прарэктар універсітэту Беластоку, дырэктар музея памяці Сібіры, займаецца міжваеннай гісторыяй Польшчы, адносінамі беларусаў, палякаў, габрэяў на гэтых тэрыторыях. Анатоль Сідарэвіч, беларускі гісторык, палітолог, даследуе гісторыю беларускай сацыял-дэмакратыі, гісторыю беларускага руху першай паловы 20-го стагоддзя, менавіта перыяд з 1900 па 1939 гады. Вітаем вас. І Дамінік Вільчэўскі, польскі гісторык, які займаецца падзеямі, палітыкай у балтыйскіх краінах, а таксама адносінамі польска-беларускімі, польска-літоўскімі. Вітаем. Што мы ведаем пра 1939 год, пра падзеі верасня гэтага года? Калі ласка, на экран. Сусветная гісторыя ведае дастаткова прыкладаў, калі тыя ці іншыя народы былі пэўны час раз'яднаныя. У 1921-1939 годах такі лёс давялося зведаць і Беларусі. У выніку рыскай дамовы 1921 года паміж савецкай Расіяй і адроджанаю Польшаю 113 тысячаў квадратных кіламетраў з насельніцтвам 4 мільёны 600 тысяч чалавек былі перададзеныя апошняй. Характэрнай асаблівасцю рыскай дамовы было тое, што яе прымалі без удзелу прадстаўнікоў беларускага народу. Польскі ўрад разглядаў далучаныя землі як свае гістарычныя тэрыторыі, ставячыся да Рэчы Паспалітай абодвух народаў як да сыравіннага дадатку для прамысловасці і важнага рэзерву працоўнай сілы. Беларусаў планавалі максімальна апалячыць і асіміляваць. Для савецкай Расіі беларускія землі былі не больш за аб'ект гандлю. Сёння вядома, што бальшавіцкія важакі былі гатовыя аддаць Польшчы ўсю Беларусь, але палякі адмовіліся, бо не бачылі магчымасцяў загаспадарыць столькі беларусаў і столькі тэрыторый. У канцы жніўня 1939 года падпісваецца сумна вядомы пакт Молатава-Рыббентропа, якім Савецкі Саюз і Нямецчына, Сталін і Гітлер дамовіліся чарговы раз падзяліць Еўропу.
не пытаючыся і не ўзгадняючы ні з кім. Такім чынам пачынаючы другую сусветную вайну. 1 верасня 1939 года Гітлер нападае на Польшу з захаду. Сталін, каб стварыць уражанне нейтралітэту, адцягвае ўварванне Савецкага Саюзу ў Польшу з усходу. Аднак 17 верасня вымушаны зрабіць гэта, знайшоўшы прэтэкст вызвалення адзінакроўных беларусаў і украінцаў, кінутых на волю лёсу. З'яўленне ў верасні 1939 года на тэрыторыі заходняй Беларусі Чырвонай арміі было сустрэтае мясцовым насельніцтвам па-рознаму, з радасцю, надзеяй, зацікаўленасцю, а з іншага боку абыякава і варожа. У выніку беларускі народ аб'яднаўся ў БССР як частцы Савецкага Саюзу, што мела вельмі важнае значэнне. Праўда, кошт уз'яднання быў жахлівы. На вызваленых тэрыторыях адразу пачаліся масавыя дэпартацыі ды забойствы карэннага насельніцтва, якое лічылі антыкамуністычным элементам. Да чэрвеня 1941 года тэрыторыя заходняй Беларусі была тэрыторыяй з асобым рэжымам кіравання. На старой мяжы заставаліся памежныя заставы з аховаю. Па сутнасці, тэрыторыя заходняй Беларусі была велізарным канцлагерам. Давайте адновім храналогію аднаго кароткага перыяда. 1918 год Польшча здабывае незалежнасць. 1918 год абвяшчаецца таксама Беларуская Народная Рэспубліка. У студзені 19 года бальшавікі як контрдзеянне ствараюць Беларускую сацыялістычную рэспубліку. Неўзабаве пачынаецца польска-бальшавіцкая вайна, якая заканчваецца падзеяй у 21 годзе, якая вядомая ў гісторыі як Рыжскі мір, Рыжскі трактат, які падзяліў беларускія землі на дзве часткі. Маё пытанне будзе найперш да беларускіх удзельнікаў дыскусій. Спадар прафесар, звяртаюся да Алеся Смалейчука. Падзеі рашэнні Рыжскага міра – гэта акупацыя для Беларусі? Я не стал бы уживать такі тэрмін, потому что, мне здаецца, калі мы уживаем тэрмін акупацыі, там ці гаворым пра акупацыю Беларусі, ці акупацыю там Вільні, як часам гавораць таксама літоўскія даследчыкі, мы палітызуем праблему. Тут все было больш складана, конечно, в той сітуацыі, і трэба проста паспрабаваць зразумець менавіта той 18, 19, 20 год, той, што там адбывалася ў тыя часы. Калі ішла барацьба за гэтыя землі, і розныя сілы на іх прэтэндавалі. І калі казаць пра беларускую рацыю, абвяшчэнне БНР, дарэчы, БНР абвясцілі раней за нават абвяшчэнне незалежнасці польскай дзяржавы, у тыя часы, то сітуацыя, канешне, была даволі такая трагічная, таму што дэкларацыя аб незалежнасці прагучала. Але ці былі сілы, якія маглі гэту незалежнасць ажыццявіць, зрабіць яе сапраўды рэальнасцю еўрапейскай палітыкі? Але калі мы лічым БНР, Беларускую Народную Рэспубліку, беларускай дзяржавы, якая ўсталявала там межы, все, то падзеі 21 года Рыжскі мір павінны ацэньвацца адназначна, як акупацыя іншымі дзяржавамі тэрыторыі, на якой была абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. Ведаеце, Беларуская Народная Рэспубліка была абвешчаная. Яна не атрымала прызнання міжнароднага. Сітуацыя была больш складана, таму што калі б сапраўды была дзяржава, якая дамаглася прызнання, мела свае межы, мела сваё войска, мела свой урад, які сапраўды распараджаўся на гэтай зямлі, можам казаць пра акупацыю. Тут больш складаная сітуацыя, якая проста прымушае па-іншаму трохі аналізаваць і іншымі катэгорыямі можа ацэньваць. Анатолій Сідарэвіч, акупацыя ці не ў выніку Рыжскага міра? Першае, я скажу, што Рыжскі мір быў прадугледжаны. Антон Луцкевіч у сваім нататніку зафіксаваў выказванне адной польскай газеты, што бальшавіцкі рэжым якраз той самы рэжым, з якім палякам удасца найлацвей дамовіцца аб падзеле Беларусі. Луцкевіч адзін з сваіх артыкулаў так і назваў «Беларусь за Познаншчыну». Што адбудзецца бальшавіцка-польскі падзел Беларусі, гэта было вядома ўжо ў пачатку 18 года. Другое. Я, мусіць, нічога новага не адкрыю, калі скажу, што беларускія сацыялісты-рэвалюцыянеры, адна вядучая партыя у той час, якая ўзначальвала антыпольскі супраціў у 19-20 годзе, лічыла
что в Беларусь пришли два оккупанта в вынику советско-польской войны. Ці польско-советской, советско-польской, так и ее называют, войны. Пришли два оккупанта, московский и польский. Шановні, вельмі часта ми використовуємо слово «акупація» з емоційною анотацією. Давайте з нагоди сьогоднішньої дискусії паспрабуємо аддзяліць тое, да чаго мы ставімся эмацыйна ад прававога становішча. У нас ёсць міжнароднае пагадненне. У 1923 годзе сусветная супольнасць фармальна прызнае польска-савецкую мяжу як фактычна існую. Тут цяжка казаць пра акупацыю. Папросту, пасля Першай сусветнай вайны былі намаляваныя зусім новыя межы, якія прызнала міжнародная супольнасць. Вядома, можна сказаць, што не ўсе жыхары цэнтральна-ўсходняй Еўропы былі задаволеныя з такіх межаў. Але гэта ўжо іншая тэма, іншае пытанне. Аднак тэрмін «акупацыя», на маё меркаванне, для перыяду міжваеннага 20-годдзя ніяк не пасуе. Які тэрмін тады прапануеце ўжываць? Паўночна-ўсходнія землі другой Рэчы Паспалітай, усходнія ваяводствы другой Рэчы Паспалітай, адпаведна з тэрміналогіяй дзяржавы, у склад якой уваходзілі гэтыя землі. Нават нягледзячы на тое, што Рада Беларускай Народнай Рэспублікі асудзіла Рыжскі мір і ніколі яго не прызнала. Вядома, нельга забываць, што розныя палітычныя сілы маюць права выказваць сваё меркаванне на тэму, у гэтым выпадку рыжскага міру, ці наконт іншых падзеяў. Але з гледзяшча міжнароднай сітуацыі ды міжнароднага права, у перыяд міжваеннага 20-годдзя сапраўды цяжка казаць пра нейкую акупацыю. Гэта абсалютнае злоўжыванне. І што яшчэ характэрна, хто найчасцей выкарыстоўвае тэрмін «акупацыя». Яго будуць выкарыстоўваць камуністы з кампартыі Заходняй Беларусі менавіта ў мэтах палітычнай барацьбы. Прызнаць сёння, што польская ўлада на землях Заходняй Беларусі была акупацыйнай, гэта паставіць пад пытанне законнасць тагачасных дзяржаўных установаў. Праважонтнасць, правамоцнасць функцыянуючых вówczas інстытуцій ужывала і савецкая гістарыяграфія, савецкая палітыка, і ў прынцыпе сённяшняя афіцыйная беларуская, якая базуецца ўсё ж такі па-ранейшаму базуецца на тым, што Савецкі Саюз прызнаў. Так, але ці гэта азначае, што ў Польшы мы мусім прымаць тэрміны, якія функцыянуюць у гістарыяграфіі або ў апісанні тых падзеяў у іншых краінах? Польскі погляд вось такі. Я думаю, што мэта гістарычнага дыялогу паміж рознымі краінамі не ў тым, каб уніфікаваць тэрміны, а ў тым, каб сутыкнуць розныя пункты гледжання. Бо не заўсёды можна дасягнуць поўнага паразумення ў тэрміналогіі пры апісанні нейкай падзеі, каб гэтую падзею можна было аднолькава называць у абедзвюх краінах. Я звяртаю увагу на тое, што канферэнцыя амбасадараў прызнала ўсходнія граніцы Польшчы ўжо постфактум, праз 2 гады пасля Рыжскага даговора. Это першае. І другое, міжнародна прызнаная Літоўская рэспубліка гэтага рашэння канферэнцыя амбасадараў не прызнала. Віленскае пытанне так і заставалася балючым пытаннем у літоўска-польскіх адносінах калі не мыляюся, до 1938 года. Гэта не савецкая падыход да гісторыі, гэта незалежніцкі, БНРаўскі, эсэраўскі падыход, тэорыя двух акупантаў, палажэння. А саветы гэта пазней перанялі ў беларускіх сацыялістаў-рэвалюцыянераў, не называючы аўтараў гэтай. Да, я таксама хацеў бы адзначыць, што тэрмін акупацыю не савецкі. То есть савет асабліва гэтага не ўжывалі, таму што, в прынцыпе, за гэтым стаяла пэўнае савецка-польскае паразуменне адносна Беларусі. Калі казаць, што палякі акупавалі, то напрошваецца лагічна, што і саветы акупавалі. Мы сканцэнтраваліся на ролі Польшчы, але як ацэніць уладу, савецкую уладу, ці там БССРаўскую уладу ва ўсходняй Беларусі? Гэта як ацэніць нам? Зноў жа мы можам ужываць тэрмін акупацыі, ці ўсё ж такі адмовіцца ад яго? Тут, мне здаецца, трэба проста глядзець яшчэ на 17-18 год. Беларускі нацыянальны рух, абвяшчэнне БНР. І, між іншым, гэта была спачатку спроба дасягнуць аўтаноміі, незалежнасці, размаўляючы з Усходам.
з Росіі, там, Росіі Керенскага, там, з Росіі, потім бальшавіцкай, і натикнуліся просто на вельмі такі вызначаны яскравы такі бальшавіцкі цэнтралізм. Фактычна бальшавікі адраджалі гэту імперыю. І шансаў практычна ніякіх не было, хоць частка беларускіх сацыялістаў, там, сацыял-дэмакратаў увесь час там спадзяваліся, што можа з гэтага нешта ўсё ж такі выйдзе там. І былі планы, нават я ведаю, што калі абвяшчалася БСР, то той же Антон Луцкевіч, здаецца, он так камусьці пісаў пра тое, што, магчыма, гэта нашы размовы з Ракоўскім у Кіеве далі такі варыянт, падказалі бальшавікам, што трэба рабіць. Але ж, мне здаецца, все здаровыя сілы беларускага руху, арыентаваныя менавіта на незалежнасць, разумелі, што тут ніколі не будзе незалежнасці. З Польшай яшчэ можна было размаўляць. На гэта былі надзеі. Надзеі і на прызнанне доўгі час. І нават уже пазней былі надзеі на то, што, можа быць, Беларусь вся увойдзе ў Польшу, і тады Польша не здолее праводзіць палітыку там, ну, такую монанацыянальнай дзяржавай не стане, нешта падобнае на федэрацыйную канцэпцыю, і Беларусь будзе там мець нейкія варыянты. З усходам так не праходзіў. З усходам, здаецца, там адразу было зразумела, што тут будзе толькі... Ну, зноў жа не хачу гэты тэрмін акупацыі ўжываць. Мне здаецца, не навуковы тэрмін, дачын да гісторыі, але што гэтыя землі будуць захоплены, стануць часткай новай бальшавіцкай імперыі, гэта было відавочна. І, дарэчы, апошні момант, яшчэ адзначу яшчэ адзін момант, які датычыць сённяшняга ўжо дня. Калі вось зараз адбываецца святкаванне БНР, адбывалася, так дазволенае ўладамі, між іншым прагучала канцэпцыя, агучаная там некаторымі такімі афіцыйнымі палітыкамі, якія казалі пра тое, што БНР і БСР два шляхі да Рэспублікі Беларусь. Я катэгарычна супраць гэтага, таму што БССР стваралася толькі дзеля таго, каб ніколі не было БНР, каб ніколі не было незалежнасці. Тут з усходам все абсалютна зразумела ад самага пачатку. Спадар прафесор, на ваш погляд, ці не быў 1921 год стратэгічнай памылкай тагачаснай польскага ўрада? Трэба памятаць, што былі два асноўныя шляхі развязання сітуацыі на ўсходзе. Пілсудскі, федэрацыя, то бок стварэнне вялікай польскай дзяржавы з назваю Рэч Паспалітая, у склад якой меліся ўвайсці палякі, беларусы, літоўцы і украінцы. І канцэпцыя, якая пераможа. На тым палага парадокс. У тым і парадокс польска-бальшавіцкай вайны. Пілсудскі выйшаў пераможцам з гэтай вайны, але ў абсалютным пройгрышы як палітык, бо ягоная федэратыўная канцэпцыя правальваецца. Эндекі задаюць тон размоваў спярша ў Менску, а потым у Рызе. І пастановы рыскага міру – гэта вынік прымання з польскага боку канцэпцыі нацыянал-дэмакратаў. У фільме, які папярэднічаў нашай размове, быў фрагмент, дзе казалі, што пры адпаведным вядзенні перамоваў саветы былі гатовыя аддаць польскаму боку яшчэ большую частку Беларусі. Не забывайма, што гэта польская дэлегацыя не надта хацела Мінску. Баяліся Беларусі, баяліся, што вялікі горад, асяродак інтэлігенцыі, палітычны цэнтр можа дзеяць як рассаднік беларускай культуры. Нацыянал-дэмакраты меркавалі, што горад, у якім мы цяпер запісваем праграму, менавіта Вільня, як польскі горад, будзе дзеяць у якасці рассадніку польскай культуры на ўсе землі паўночна-ўсходняй другой Рэчы Паспалітай. Як пакажа сітуацыя міжваеннага 20-годдзя, Вільня ўжо не адыграе той ролі, якую мела яшчэ нават у 19 стагоддзі. Вельмі важны ваш адказ, таму што, ну, як бы зразумела, што без падзеяў 21 года не было падзеяў 1939 года, не было б верасня 1939 года. Зноў жа, спадар Алесь, пытанне, 39 год, як ацэньваць падзеі верасня? Гэта вызваленне, гэта, я зноў жа буду ўжываць, новая акупацыя. Ці мы спынімся толькі на тым, што это ўз'яднанне двух частак беларускіх? Ну, вельмі цяжка падабраць, ведаеце, адзін тэрмін, адным словам все гэта назваць, таму што тут зышлося рознае. Тут зышліся, былі, безумоўна, элементы тут і ўз'яднання вельмі важнага для нацыянальнай гісторыі Беларусі. Был гвалт, была агрэсія савецкая таксама, рэпрэсіі тут былі. Можна так сказаць, што было аб'яднанне ў межах сталінскага гулагу, фактычна. Як доўга існавала эта мяжа? Бо мы кажам пра ўз'яднанне, але насамрэч, наколькі вядома, що досыць доўга эта мяжа фактычна працягвала існаваць паміж заходняй і ўсходняй Мяжа, вядома, што мяжа існавала да чэрвеня 41 года. Вот это гучыць парадаксальна і непрыемна, можа, для кагосьці, але рэальна Беларусь уз'ядналі немцы. Падчас нямецкай акупацыі мяжа знікла канчаткова. Да 41 года, да нямецкай акупацыі
вельмі цяжка было, трэба было афармляць дакументы, каб, то есть захоўваліся все памежныя заставы, захоўвалася мяжа, і нельга было так проста з Гародні, напрыклад, накіравацца ў Мінска. Тут інша, ведаеце, было вельмі важна, калі беларусы, вот шло гэта змаганне беларускага нацыянальнага руху за ўз'яднанне. Усход і захад, то есть сваімі сіламі ўз'ядналіся. Тут не было праблемы, гэта ўз'яднанне, гэта нацыянальнае свята. Но гэта зроблена было просто над галавамі беларусаў, зроблена там Сталінам і Гітлерам, пакт Молотова-Ріббентроп. І тут вот тое, што беларусы ў гэтым не прынялі, такога актыўнага удзелу, як павінны былі прыняць, потым абярнулася рэпрэсіямі, фактычна знішчэннем тых рэшткаў беларускага нацыянальнага руху, якія яшчэ былі ў заходняй Добра, але як Беларусі. жа вядомыя факты, вядомыя здымкі беларусаў ці насельніцтва беларускіх земляў, якія з кветкамі, з хлебам солі сустракалі чырвоны паход. 39-й год я зноў жа працытую вам Владимира Ильича Ленина. Ленин аднойчы напісаў такое: рэакцыйныя сілы, самі таго не хочучы, іншы раз робяць прагрэсіўныя справы. У дадзеным выпадку для беларусаў аб'яднання усходняй і заходняй Беларусі у адной рэспубліцы это было прагрэсіўнай з'явай. Нягледзячы на весь кошт, які заплацілі беларусы, заплацілі палякі. Прагрэс у гісторыі адбываецца ахвярамі. Польская дзяржава не паўстала б і не развівалася б, калі б не палеглі героі на Вісле і на іншых участках савецка-польскага фронту. Літоўская дзяржава таксама не паўстала б, калі б не было ахвяр. У гісторыі, на жаль, так гісторія адбываецца, што ахвяры прыносяцца. Спадар Сидорович закрануў, еще вернемся, закрануў якраз тэму кошта, так, заплачанага нашымі народамі за 39 год. Я прашу кожнага з вас выказацца, які кошт быў для палякаў у верасні 39 года, для беларусаў таксама. Ці можам мы это... Страшны кошт для Польшчы быў. Падзяліць для кожнага. Спадар Доміник. Przede wszystkim był to koszt, jeśli chodzi o straty. Перш за ўсё, калі ідзецца пра людскія страты, мы можам, вядома, казаць пра колькасць людзей, забітых у Катыні ці вывезеных, дэпартаваных у глыб Савецкага Саюзу. Którzy zostali wywiezieni, deportowani w głąb Związku Sowieckiego. Вывозілі толькі па нацыянальнай прыкмеце, вывозілі толькі палякаў ці все, хто не прыняў савецкую ўладу, неважна па нацыянальнасці. Jeśli chodzi o liczby Калі казаць ludzi, пра колькасць którzy людзей, padli якія ofiarami, сталі no to ахвярамі, oczywiście mówimy дык tutaj, мы, вядома, не bez podziału падзяляем na на narodowości, нацыянальнасці. ale ja bym chciał Але я б zwrócić хацеў uwagę таксама na звярнуць pewną увагу на wartość, пэўную даданую dodatkową, вартасць. że У межах ramach рэпрэсіяў, якія саветы represji, ўжылі пасля które ўваходу на Sowieci ўсходнія zastosowali землі po Рэчы wejściu, Паспалітай, po zajęciu нішчылася wschodnich эліта. terenów Rzeczpospolitej. Była niszczona elita, ale była niszczona nie tylko Але не elita толькі польская polska, эліта, która na tych якая terenach жыла mieszkała, на ale тых były абшарах, niszczone elity але і эліты innych іншых narodowości, нацыянальнасцяў, także у тым ліку Musinów. беларусаў. Może zacznę od pytania, Можа, я okupacji пачну з czy пытання: zjednoczenia? акупацыя ці Wychodząc z tego ўз'яднанне? samego- Чи вызвалення? Може так? Вызваленне wyzwolenie, ці czy таксама też ўз'яднанне. zjednoczenie? Як мы Bo паказвалі, wychodząc міжнародная z tego супольнасць terminu, прызнала jeśli chodzi o тое, rok што адбылося ў 2021, гэтай частцы pokazywaliśmy, Еўропы że ў to, 21 co годзе zaszło w tej і części датычыць Europy, bo to nie dotyczy не naprawdę толькі tylko польска-беларускіх stosunków стасункаў. Było А uznane падзея ў przez верасні społeczność 39 года, To, co за się выключэннем wydarzyło we Савецкага wrześniu Саюзу і 1939 ягонага саюзніку za нацысцкай wyjątkiem Нямецчыны, Związku Sowieckiego i міжнародная jego супольнасць sojuszników, w tym не przypadku Niemiec прызнала. nazistowskich, społeczność międzynarodowa tego nie uznała. Czy Ці было zjednoczenie? ўз'яднанне? Bez wątpienia Без tak, сумневу. panie Так, redaktorze. Pan вы, mówił, спадар że вядоўца, społeczność самі białoruska казалі, што witała беларускае armię грамадства czerwoną хлебам we і wrześniu солю 1939 вітала roku чырвоную w армію ў Katowicowie. верасні Ja 39 Ale года. ta sama Ja zadał ludność, pytanie, czy to ale ta było sama masowe, ludność czy- będzie witać Wehrmacht. Тое ж w насельніцтва czerwcu будзе 1941 вітаць roku. вермахт I у też чэрвені nastąpi 41 zjednoczenie года. ziem białoruskich, І tylko таксама pod будзе panowaniem ўз'яднанне niemieckim. беларускіх Ale na земель, tym polega толькі пад zasadnicza нямецкім różnica. панаваннем. Historię Прынцыповая piszą розніца zwycięzcy. ў тым, I to armia што гісторыю czerwona пішуць w tej części пераможцы. Europy І менавіта zwycięży. чырвоная Dlatego my się армія tutaj ў гэтай spieramy, частцы toczymy Еўропы spór, пераможа. bo to armia Таму мы czerwona, тут і Związek спрачаемся, Sowiecki вядзем дыскусію, narzucił бо Савецкі Саюз навязаў retorykę гістарычную historyczną, рыторыку, якая historyczną, сёння która таксама też дамінуе. dzisiaj dominuje. На жаль, Niestety. гісторыю Historię пішуць piszą пераможцы. zwycięzcy. І мы яшчэ доўга będziemy się будзем спрачацца spierali наконт właśnie o te гэтых problemy. праблемаў. Это вельмі часта была радасць таго, што прыйшлі. Радасная перамены. На жаль, польская дзяржава міжваенная Польша не стала такой сапраўднай айчынай для беларускага, для украінскага насельніцтва, і, відаць, для жыдоўскага таксама не стала ў выніку сваёй палітыкі.
І таму было чаканне, асабліва праваслаўныя вёскі, асабліва там, дзе былі арганізацыі КПЗБ калісьці. Там просто гэта все там было все выдатна арганізавана. Але людзі, згадваючы пра гэта, адразу згадваюць, як хутка прыйшло расчараванне. Спадзяваліся на рускі, казалі, рускія прыйшлі. Вот зараз будзе лепш, таму што верылі савецкай прапагандзе. Не верылі польскім газетам, якія паказвалі іншую рэчаіснасць савецкую, а савецкай верылі. W momencie, kiedy Armia Czerwona Калі wkracza, чырвоная армія dyplomacja ўваходзіць у Польшу, sowiecka савецкая wysyła do дыпламатыя Berlina высылае ў Берлін który дэпешу, pisze, у якой «Przepraszamy піша: bardzo, «Мы просім że прабачэння w за akcji, тое, który што ў rozpoczynamy 17 акцыі, września, якую będziemy пачынаем używali 17 następującej верасня, terminologii. будзем ужываць Podkreślamy, наступную żeby тэрміналогію. ochronić ludność Мы białoruską ўваходзім i дзеля абароны ukraińską беларускага przed і украінскага ewentualnymi насельніцтва konsekwencjami ад wojny. магчымых Ale musimy наступстваў takich używać. вайны. Nasi drodzy Мы sojusznicy, мусім карыстацца naprawdę такімі nie тэрмінамі, obrywajcie się шаноўныя na nas. саюзнікі, W не przypadku крыўдуйце на нас. obszaru А што да białoruskiego беларускіх абшараў, trzeba pamiętać, дык był трэба element памятаць, што skomunizowany, былі który tak пракамуністычныя naprawdę tylko элементы, czekał. якія Co pokazują толькі badania i mogę to się чакалі. oprzeć też na swoich Што паказваюць własnych badaniach. даследаванні? Do 17 Тут я магу września, абаперціся на i свае pełną ўласныя na даследаванні ziemiach і з поўнай północno-wschodnich адказнасцю Rzeczypospolitej сказаць: panuje да spokój. 17 верасня на паўночна-ўсходніх землях Kiedy другой 17 Рэчы Паспалітай września rozchodzi się пануе wiadomość, спакой. że wkracza Раніцаю, Armia Czerwona, калі 17 верасня ziemie разыходзіцца wschodnie вестка, zaczynają płonąć. што ўваходзіць чырвоная Godzinę na армія, godzinę усходнія zmienia się землі sytuacja. пачынаюць Ta ludność палаць. Сітуацыя czekała, мяняецца з przynajmniej гадзіны część, на гадзіну. małe grupki, ale tak Насельніцтва naprawdę te чакала, grupki będą прынамсі później яго pokazywały ten частка. obraz. Малыя Natomiast групы, czy але była насамрэч społeczność тыя polska? групкі Bez пазней wątpienia tak. складуць карціну. Za Ці Białymstokiem была там і było польская Brzeńskim, грамада? gdzie Без nie ma сумневу. Białorusinów. Так. За Беластокам, weszły w skład у Ломжынскім раёне, białoruskiej дзе няма Republiki беларусаў, а тыя Trzeba землі było ўвайшлі ў склад użyć БССР. Трэба было skomunizowanych выкарыстаць Polaków, żeby пракамуністычных powiedzieć, że палякаў, ta społeczność каб polska сказаць, што і chce польскае być насельніцтва wyzwolona хоча spod ucisku polskich вызваліцца panów з-пад прыгнёту i żyć, польскіх паноў, funkcjonować w pięknym ды жыць у цудоўным Савецкім Związku Саюзе. Sowieckim. Але гэта Ale былі oczywiście to były адзінкавыя pojedyncze выпадкі. przypadki. Успаміны людзей пра выбары у народны сход Беларусі. І потым былі выбары ў Верхоўны Савет. Людзі ішлі на выбары ўжо прывыкшы да польскай рэчаіснасці, калі там колькі там было спісаў 5, 6, 7, 8 там, то есть партыйныя спісы, ідзе галасаванне, ты выбіраеш. Тут прыходзілі, бачылі, што ў гэтым Это был 39 кастрычнік 39-го года. кастрычнік 39 года бачылі, што ў гэтым бланку адно прозвішча. І гавораць, выбірайце. Ну і распавядалі яшчэ пра тое, што да, таксама павінна была быць па канстытуцыі савецкай тайнае галасаванне. І была магчымасць тайнага галасавання. Ну калі чалавек заходзіў у залу для выбарчую гэту залу, перад ім стаяў увесь прэзідыум, там, дзе сидзелі ўзброеныя людзі і лежалі гэтыя бланкі, якія трэба было ўзяць. А та кабіна для тайнага галасавання была ў далёкім куце залы. То есть хочаш галасаваць супраць савета, вот ідзі праз усю залу, ідзі туды і паказвай, што ты вораг савецкай улады і выкрэслівай яго там, таго камуніста там. Зразумела, што вот просто людзі пачалі прывыкаць уже, ну, звыкліся з польскай дэмакратыі, якая не заўсёды, конечно, для беларусаў была добрая, і беларусы там асаблівых шансаў не мелі зрабіць кар'еру там і іншы, калі не адракаліся ад сваёй там праваслаўнай веры, ад сваёй нацыянальнасці, але просто уже звыкліся жыць у пэўным дэмакратычнай краіне. Гэта было все вынесена абсалютна. І тут это трагедыя наогул беларускай гісторыі 20-го стагоддзя, калі аналізуеш і включаючы сённяшні дзень, это практычна гісторыя народа, які парабацілі, які большую частку гэтага 20-го стагоддзя жыў фактычна ў рабстве, які не меў магчымасці выказаць сваю волю, каб за гэта не пастрадаць просто. Trzeba pamiętać, że Савецкія represje рэпрэсіі не насілі nie miały нацыяналістычнага charakteru характару. Яны перш за ўсё One хацелі przede wszystkim выключыць chciały дамінантныя wyeliminować групы, якія grupy займалі высокія dominujące, пасады. grupy, które zajmowały Вядома, што ў міжваенныя wyższe 20годдзя stanowiska. тымі дамінантнымі Siłą rzeczy w групамі dwudziestoleciu былі międzywojennym палякі. tymi grupami І таму dominującymi палякі byli Polacy. зазналі найбольшыя W związku z tym to страты ў Polacy час poniosło савецкай największą, акупацыі. największe Таго, koszty што пачалося 17 верасня okupacji sowieckiej, czyli tego, co zaczęło się 1939 года. 1939 roku. Я хочу один момент, господар Домінік. Ці палякі, може іначе запитаю, ці ви маєте претензії до білорусів, менавіта за те, що вони вас сустракали Czerwoną Armię, сустракали як своїх визволителів? Wydaje mi się, że w polskim społeczeństwie... Мне падаецца, што ў польскім грамадстве 17 верасня ўспрымаецца перш за ўсё як агрэсія Савецкага Саюзу і крыху ў меншай ступені, як нейкая антыпольская пазіцыя мясцовага насельніцтва. Магчыма, цяпер гэтае ўспрыманне змяняецца, калі казаць пра польска-украінскія дачыненні. Бо прыгадваецца таксама стаўленне украінцаў у сувязі з некаторым напружаннем на фоне ацэнкі пэўных гістарычных падзеяў паміж Польшчаю ды Украінай.
pewnych wydarzeń historycznych między Polską a Ukrainą. Natomiast jeśli chodzi o Białorusinów, na pewno Аднак, te калі emocje казаць będą, пра беларусаў, дык przede гэтыя wszystkim эмоцыі, na terenach відаць, pogranicznych, будуць na крыху Podlasiu мацнейшыя pewnie będzie у прымежных dzisiaj раёнах. pamiętane, На Падляшшы, to, бадай, jak- будуць jak- лепш jak- памятаць тое, jak ludzie як zachowywali паводзіліся się людзі ў wobec, дачыненні новай wobec савецкай nowej улады. władzy. Natomiast jeśli chodzi o ogół polskiego społeczeństwa, Nie, no do nie Białorusi wydaje mi się, nie wydaje mi się, żeby Białoruś... Але калі żeby казаць Białoruś пра nam польскае akurat грамадства to- агулам, to tak się я не nie думаю, kojarzono. што з беларусамі гэта Jest якраз oczywiście, настолькі моцна są oczywiście асацыюецца. ludzie, którzy, Вядома, zachowali ёсць się людзі, якім у w сем'ях pamięci пераказвалі rodzinnej, ўспаміны zachowały пра się такія wspomnienia выпадкі. o tym, że na przykład Напрыклад, jakiś, як падбухторная саветамі агентура атакавала польскіх землеўласнікаў, польскіх чыноўнікаў, але агулам беларусы пазітыўна ўспрымаюцца ў польскім грамадстве. Agentury atakowała na przykład polskich ziemian, polskich urzędników. Białorusini są raczej pozytywnie postrzegani w polskim społeczeństwie. Jeśli chodzi o Калі казаць пра гістарычныя пытанні, дык я не прыгадваю, каб стаўленне беларусаў у верасні 39-го выкарыстоўвалася як доказ антыпатыі беларусаў да палякаў. Wspominane jako dowód jakiejś szczególnej niechęci Białorusinów do Polaków. Powiem tak, na siłą rzeczy w życiu musiałem... Волею лёсу я мусіў прачытаць у жыцці пару кніжак. Я не сустракаў акрэслення «беларуская акупацыя». Зрэдку кажуць пра 39-й год «расейская акупацыя». Але я нідзе не сустрэў акрэслення «беларуская акупацыя». Такі тэрмін у польскай гістарыяграфіі ды публіцыстыцы папросту не функцыянуе. Я нават скажу мацней. З гледзішча стэрэатыпнага ўспрымання ад падзеяў верасня 39-го года найбольш пацярпелі беларусы і палякі. Мы пацярпелі фізічна, але не згубілі сваёй памяці ды захавалі нацыянальную самасвядомасць. Я тут кажу пра пэўны стэрэатып, а не пра гістарычныя даследаванні. У такім тыповым успрыманнем справы беларусы гэта ахвяры падзеяў верасня 39-го года. І мы, як польскае грамадства, так гэта ўспрымаем. Дакладна, мы не ўспрымаем іх як акупантаў. Акупантам была савецкая сістэма. Можна казаць пра расейцаў, але я нідзе не сустракаў акрэслення «беларуская акупацыя». 39-й год для беларусаў гэта год уз'яднання. Але год вызвалення гэта цяжка назваць. Для адных прыйшла воля, для другіх прыйшла няволя. Для Антона Луцкевіча, Макара Краўцова, Александра Уласова, Владимира Самойлы, і я доўга яшчэ буду пералічваць выдатных сыноў беларускага народа, гэта азначала смерць. І не толькі такіх выдатных дзеячоў. Майго дзеда Васіля, сялянская сына селяніна, таксама чакала смерць. 7 кастрычніка 1939 года ў Сыпарэчы быў забіты Роман Скірмунд і Баліслав Скірмунд. Дваіх забілі яшчэ раней, 21 верасня. Побач там вёска Молдава забілі Скірмунтаў, Генрыка і Марыю Скірмунтаў забілі. І я для чаго гэта кажу? Таму што вот такія расправы я ўспрымаю не толькі як рэпрэсіі там супраць паляку, дарэчы, забітыя мясцовым насельніцтвам, там збандытасаваным мясцовым насельніцтвам. Это просто гэта бяда не толькі там польскага грамадства, бяда і беларускага грамадства. Таму што пачыналася гісторыя ўжо без Скірмунтаў і без Радзівілаў. Гісторыя зусім іншага фактычна народу. І вельмі часта бяда была не толькі ў тым, што забівалі гэтых людзей. Бяда была ў тым, што вельмі часта стралялі самі беларусы, якія не ўсведамлялі, што яны робяць. А было каму падказаць і аддаць загад і Нацкаваць, вот гэта што называецца. нацкаваць, да. І гэта таксама гэта страшная беда проста. Сёння, калі людзі пра гэта распавядаюць, яны плачуць. Вот это адносіны людзей да падзеяў 39-го года, да верасня. І калі аднойчы запытаў, вот шкадуеце так Скірмунта, чаму не заступіліся? Мне вельмі проста адказалі, што нехта там сказаў: хлопцы, што вы робіце? А от адказ пачуў, што маўчы, бо і табе тое ж будзе. Апошняе пытанне. Як павінна выглядаць ось такая, напрыклад, супольная кніга, польска-беларуская, беларуска-польская кніга пра падзеі верасня 39-го года, альбо наогул пра падзеі
паміж першай і другой сусветнай вайны. Ta książka, jeśli chodzi o wrzesień... Кніга пра верасень 1939 39 года, на маю думку, выглядала б так. Фрагменты, дзе мы згодныя, займалі б мінімальную частку, а тыя, дзе мы мусілі б пісаць асобную гісторыю, на адной старонцы беларускую, а на другой польскую, былі б значна большымі. Але я думаю, што з гэтага трэба пачаць. Спярша трэба пачаць размаўляць, пісаць гэтыя доўгія старонкі асобных аповесцяў. Чым даўжэй мы будзем дыскутаваць, тым бліжэй будзем да супольнага гледзішча. А ці знойдзем мы яго? Хутчэй за ўсё, не. Чаму? Бо мы, у прынцыпе, два розныя народы, палякі і беларусы. Гаспадар Анатолій, як павінна выглядаць і наогул, ці патрэбна такая кніга? Патрэбна можа быць, але ці магчыма аб'яднаць? Ведаеце, гістарычныя праціўнікі Францыі і Нямецчына выпусцілі супольную гісторыю. Напісалі гісторыкі Францыі і Нямецчыны, напісалі супольны падручнік гісторыі. Знайшлі агульную мову. Што такое была франка-прусская вайна 1870 года? Для Нямецчыны і што такое было для Францыі? І як пагадзіць французскі пункт гледжання і нямецкі пункт гледжання. Але ж не пагадзілі, правда? Дык вось беларускі і польскі пункты гледжання могуць таксама быць недзе пагоджаныя, але гэта павінен быць вынік працяглай дыскусіі, а не так дыскусіі, як спачатку вывучэння ўсяго масіву, калі не ўсяго, дык вялікага масіву дакументаў. Тое, што гаворыць спадар Алесь, яшчэ пакуль жывыя сведкі 1939 года, вусная гісторыя, запісваць гэтую гісторыю трэба, значыць, і знойдзецца. То бок магчыма знайсці такое агульнае супольнае бачанне агульнае супольнае таго бачанне. часу. Dziękuję. Spodar Wielczewski. Wydaje mi się, że oczywiście idea... Ідэя стварыць супольны падручнік ці польска-беларускую кнігу вельмі спакуслівая. Але спадзеў, што беларускія і польскія гісторыкі прыйдуць да адзінагалоснай згоды наконт зместу гэтай кнігі. Гэта утопія. Большы сэнс мела б публікацыя, дзе гучалі б два галасы. Голас польскіх гісторыкаў і беларускіх гісторыкаў асобна. На гэтым фоне выявіліся б нейкія супольныя і адрозныя пункты гледжання. У сваю чаргу, супольны падручнік – гэта спакуслівая, але утопія. Я мяркую, што трэба наладжваць дыялог не толькі паміж гісторыкамі, але і іншымі інтэлектуальнымі асяроддзямі, якія займаюцца гэтай тэматыкай. І весці яго як мага шырэй, часцей, не адварочвацца адно ад аднаго. Вядома, з'яўленне такой публікацыі немагчыма без поўнага доступу да архіваў, што захоўваюцца ў Менску, поўнага доступу да дакументаў, якія датычаць польскіх афіцэраў, забітых у 1940 годзе. Do archiwów, które się znajdują w Mińsku, do pełnego dostępu do dokumentów, które też na przykład dotyczą polskich oficerów zamordowanych w roku 1940. Гаспадар Алесь Смоленчук. Можа паўстаць такое агульнае знайсці бачанне, дзе все кропкі над «і» былі прастаўленыя, акцэнты былі прастаўленыя? Гісторыя гэта навука, тут ніколі все кропкі над «і» не будуць расстаўлены. Нават калі збіраецца там група аднадумцаў, якія будуць думаць у адным накірунку, ўсё роўна пытанні нейкія застануцца, таму што гісторыя это бясконцы працэс фактычна разуменні. Мне здаецца, наша дыскусія паказвае, што такая праца наогул магчымая. І тут трэба разумець сітуацыю, якая існуе сёння ў беларускай гістарыяграфіі. На жаль, наша дзяржава фактычна, то есть рэжым, які кіруе Беларусю, фактычна падмяў все дзяржаўныя інстытуцыі, універсітэты. І ёсць маса гісторыкаў, якія не з'яўляюцца на самой справе гісторыкамі, якія проста выконваюць абавязкі і фактычна з той ці іншай меры займаюцца ідэалагічным абслугоўваннем існуючага палітычнага рэжыму. Но ёсць група іншых палітык, іншых гісторыкаў. І калі мы гаворым пра працу менавіта гісторыкаў, я проста бачу пэўнай перспектывы стварэння такой працы. Не абавязкова мы прыйдзем на 100% да адной думкі, але мы збліжаемся да гэтай думкі. У нас ёсць даволі шмат такіх пазіцый, па якіх мы можам не толькі дыскутаваць, а прыходзіць да агульнага разумення фактычна. І рэжым злачынны прыйшоў на гэтую землю,
беларусы гэта все адчулі. Сёння, калі вот ацэньваць тое, што ў Беларусі сёння існуе, то есть, можна казаць так, 39 год, якое гэта месца памяці? Што гэта, вот, як памяць, якая памяць тут даміно? Я б сказаў так, што сёння гэта не адзінае месца памяці, а хіба два месца памяці ў беларусаў. Ёсць такое афіцыйнае, якое засталося там у падручніках, яшчэ з савецкага часу перапісваецца, як вельмі важная падзея беларускай гісторыі, як свята і так далей. Але вот я, аналізуючы сітуацыю просто з памяцю в адносінах 39 года, могу сказаць, што апошнія 5, 6, 7, 8 гадоў просто дзяржава абсалютна нічога не робіць у гэты дзень. І дзень не адзначаецца ніякім чынам. Не ведаюць, што з гэтым днём папросту рабіць наша сённяшняя дзяржава, я маю на ўвазе той палітычны рэжым, які ў Беларусі кіруе. Калі казаць пра грамадскасць уже незалежную грамадскасці, пра беларускую грамадскасць, то є дыскусія. Ёсць такая выразная нацыянальная нарацыя, што гэта свята беларускае, што гэта вельмі важна для нашай нацыянальнай гісторыі. Я з гэтым пагадзіцца магу толькі часткова. Конечно, гэта важна, аб'яднанне нацыі важна для нацыянальнай гісторыі, але мне падаецца, што нацыянальныя каштоўнасці не павінны супярэчыць каштоўнасцям агульначалавечым. Агульначалавечая каштоўнасць гэта трагедыя, гэта бяда, гэта страшная Аб'яднанне, бяда. але не такім коштам. Та не такім коштам. І ёсць, вот я кажу, ёсць іншае месца памяці беларусаў, то гэта памяць пра пачатак вайны, это трагедыя. У нас, на жаль, гэта праблема, это беда беларускай памяці сёння, што яна не адзіная, яна расколатая. У Польшы, здаецца, у паляка на больш-менш адзіная гэтая памяць. У нас весь час это 2-3 варыянты. І вот праблема этого нацыянального фармавання беларускага, між іншым, у тым, што мы не маем такой памяці, якая б нас яднала. Нас памяць вельмі часта раз'ядновая, выніку вось просто гэтай савецкай ідэалогіі 20-го стагоддзя. Я дзякую вам за ўдзел в сённяшніх дэбатах. Алесь Смаленчук, Войцех Слішынскі, Анатоль Сідарэвіч і Дамінік Вільчэўскі былі сёння гостямі нашых дэбатаў праграмы «Інтэрмарыум». Я, заканчваючы праграму, дазволю сабе толькі адзін сказ. Аб'яднанне двух частак беларускіх у 39 годзе фактычна ўратавала беларускі народ ад фізічнага вынішчэння на ўсходзе і ад асіміляцыі на захадзе. Гэта была праграма «Інтэрмарыум». Мы абавязкова ўбачымся. Павел Мажэйка, Белсат.